Вера падштурхнула яго ісці далей, за абрыў, у бездань, дзе ён плыў міма цёмных, бясформенных, непраяўленых сноў, слабых люмінесцэнцый сфер, якія маглі быць часткова ўбачанымі снамі, дзіўных крылатых істот, якія, здавалася, здзекваліся з усіх бачыўшых сны, з усіх сусветаў. Потым у цемры перад ім нібы адкрылася шчыліна, і ён убачыў горад у даліне, ярка зяючы ўдалечыні там, унізе, на фоне мора і неба, і снежную гару каля берага. Куранас прачнуўся ў той самы момант, калі ўбачыў горад. Але ён ведаў, нават з кароткага вока, што гэта было нішто іншае, як Селефаіс.